Пахвалёны Езус Христос. Вітаю ўсіх вас, паважаныя браты і сёстры ў Хрысце. Сёння мы перажываем 11-ю звычайную нядзелю. З вами я, ксёндз Дмітрый Малец, вікарый парафіі Звіжання Святога Крыжа ў Лідзе. Паслухаем тэкст Евангелія, прызначаны на гэты дзень. З Евангелія паводле Матвея. У той час Езус, убачыўшы натоўпы людзей, злітваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастыра. Тады ён кажа вучням сваім: жніво вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё. І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў былі такія: першы Сымон, названы Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забэдэяў, і Ян, брат ягоны, Філіп і Бартламей, Тамаш і Матвей мытнік, Якуб Алфеяў і Тадэвуш, Сымон Кананіт, і Юда Іскарыёт, які здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: на шлях паганцаў не ідзіце, і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі. А ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма і давайце. Гэта слова Пана. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, словы, якія мы пачулі ў сённяшнім Евангелі, раскрываюць праўду аб пакліканні. Бо гэтыя словы змешчаны ў кантэксце паклікання першых апосталаў і адлюстроўваюць праўду аб тым, што трэба маліцца за тых, каго Бог кліча на сваю службу. Гэтыя словы мы часта ўзгадваем, калі молімся за святароў і аб новых святарскіх і манаскіх пакліканнях. Інакш кажучы, калі молімся з думкаю аб годных працаўніках на жніве Пана. Сёння асаблівую ўвагу хачу звярнуць на вобраз, які папярэджвае просьба аб работніках на жніве гаспадара. Гэта само жніво. Бо калі яго няма, то не патрэбныя работнікі. Тым не менш, яно існуе і ў некай ступені ўплывае на гэтых будучых работнікаў. Як вы ўжо здагадаліся, жніво Пана – гэта ягоны касцёл. Гэта ўсе тыя вернікі, якія ўдзельнічаюць у паўсюдным святарстве Хрыста, сем'яў якіх выходзяць новыя пакліканні да Божай службы. Калі зірнем на сучасны свет, то можам убачыць, у якіх няпростых умовах знаходзіцца зараз жніво Пана. Хрысціянства, на якім было пабудавана еўрапейская культура і культура нашых земляў, перажывае сур'ёзны крызіс. Людзі адыходзяць ад сапраўдных вартасцяў, а жывуць выключна матэрыяльнымі катэгорыямі, у якіх дамінуе прыярытэт матэрыяльных каштоўнасцяў. А сучасная культура ўжо доўгі час будуе вавілонскую вежу. Хрысціянскія традыцыі лічацца старамоднымі, перажыткамі грамадства. І тады чалавеку не патрэбны касцёл, і нават не патрэбны іншы чалавек. А калі і патрэбны, то настолькі, насколькі гэты чалавек яму карысны, для яго асабістай выгады. Але матэрыяльныя каштоўнасці
ніколі цалкам не заспакояць прагненне чалавека, нават чалавека сучаснасці. Найбольшае, што яны могуць даць, гэта рэалізацыю сваіх планаў ці мараў. Аднак сама рэалізацыя іх шчаслівым чалавека не зробіць. Таксама ў сучасным свеце існуе рэальная пагроза, што маральны рэлятывізм, які разумеецца як новая норма грамадзянскага жыцця, будзе ўсё больш падрываць фундамент свабоды сумлення і веравызнання. Сёння задамо сабе такое пытанне: каго патрабуе сучасны свет? Напэўна, добрых і адказных медыкаў, паспяховых бізнесменаў, добрых настаўнікаў, выдатных інжынераў, сумленных банкіраў, шчырых працаўнікоў, любячых бацькоў. Без сумніву, патрабуе сучасны свет такіх людзей. Аднак патрабуе і такіх, якія будуць указваць сучаснаму чалавеку больш шырокія гарызонты, чым тыя, якімі ён жыве. Цяперашні свет пакутуе на хваробу сучаснасці, хварэе празмерным матэрыялізмам, і таму не хапае ў ім добрых святароў, кансакраваных асобаў, якія дапамаглі б сучаснаму чалавеку заспакоіць голад духоўнага жыцця. Мала ў свеце таксама тых, хто імкнецца будаваць сваё жыццё на фундаменце Хрыста. І як вынік пусцеюць парафіі і касцёлы, пусцеюць семінарыі і кляштары. Людзі шукаюць іншых арыенціраў, часцей за ўсё тых, якія ім прапануе свет. Шукаюць праўду сучасных гуру ці псіхааналітыкаў. Толькі такія арыенціры не здольныя даць чалавеку пачуццё бяспекі і не здольныя адказаць на самае хвалюючае пытанне. Таму Хрыстус сёння заклікае нас усіх прасіць гаспадара жніва, прасіць і маліцца, каб былі тыя, хто будзе ўказваць правільны арыенцір чалавеку ў сучасным свеце, хто будзе супрацівіцца прамінальным традыцыям, якія чалавек адводзіць ад дарогі жыцця. Умілаваны ў Хрысце Пану, сітуацыя, у якой апыніўся сучасны свет, а разам з ім і Хрыстовы касцёл, жніво Пана, хоць і цяжка, але не безнадзейнае, тым больш, якія б тэндэнцыі не існавалі ў свеце. Іх заўсёды можа перамагчы шчырая вера і вернасць тым традыцыям, якія ў сабе нясуць вечныя і непрамінальныя каштоўнасці. Такімі традыцыямі жылі нашыя веруючыя продкі, гераічнае жніво нашай веры, нашыя бацькі і дзяды, тыя, хто падзяліўся сваёй верай з намі, сучасным пакаленнем. Нам варта вярнуцца да нашых каранёў, каб адкрыць прагненне жыцця з Хрыстом, каб пабудаваць наша ўласнае жыццё на трывалым фундаменце. Не бойцеся, кажа Хрыстус, я перамог свет. Калі наш збаўца яго перамог, то і мы разам з ім пераможам. Асабліва, калі ўсвядомім, што мы ўласнасць Бога, што мы для яго валадарства святары і народ святы. Амен.